Прывітанне, мяне завуць Дмітрий Гурневіч. Каго з апазіцыйных лідараў Беларусі ведаюць і каму давяраюць сярод беларускай дэмакратычнай часткі грамадства? Пра гэта мы сёння пагаворым у нашай праграме «Пік свабоды». А дапаможа нам у гэтым разабрацца сацыёлог Геннадзь Коршунаў. Прывітанне, Геннадзь. Вітаю, шановне господарство, вітаю, господа Дмитр. Геннадзь, вы стварылі адпаведны рэйтынг. Раскажыце, што вы даведаліся? Хто самы папулярны? Бо я так разумею, мы гаворым пра менавіта дэмакратычнае ядро. Так, сапраўды рэйтынг стварыў не я просто напісаў артыкул. Гэта дадзенае даследаванне, якое праводзілася сапраўды менавіта пра дэмакратычнай частцы настроенага грамадства і нават хутчэй па яго ядру праводзіла ініцыятыва народнае пытанне. Калі казаць пра дадзенае, то прынцыпу, асабліва вяршыні рэйтынгу, яны былі цалкам чаканыя, таму што дадзеныя паказалі, што безумоўным лідерам як была, так і застаецца Святлана Ціханаўская. На другім месцы Павел Латушка, на трэцім месцы Франак Вячорка. Гэта бачна і па пытаннях, каго людзі ведаюць, так, таму што насамрэч нельга толькі па аднаму пытанню вось такі рэйтынг складаць, гэта шэраг пытанняў. Я ўзяў два асноўных, каго людзі ведаюць, каму давяраюць. І па ўзроўню веды і па ўзроўню даверу вось менавіта гэтыя тры персоны: Святлана Ціханаўская, Павел Латушка, Франак Вячорка, яны з'яўляюцца лідарамі. А наколькі там розніца паміж, напрыклад, ведаюць і давяраюць? Две розныя справы. Сапраўды, вось тут вельмі цікавая штука, таму што розніца такая даволі вялікая, можа быць, я гартаю дадзенае, гляджу. Калі мы кажам пра Святлану Ціханаўскую, то ведаюць яе 96% пытаных, давяраюць 85%. У Павла Латушка такія лічбы складаюць 89 і 65%, Франака Вячоркі 72 і 36. Дык вось, насамрэч, па аднаму пытанню нельга рабіць нейкія высновы адносна рэйтынга палітыка. Таму задавалася некалькі пытанняў, напрыклад, вось пытанне пра давер, да? І тут мы бачым, што ў прынцыпу тройка лідараў яна захоўваецца: Святлана Ціханаўская, Павел Латушка, Франак Вячорка. Але вельмі цікава, калі мы паглядзім, напрыклад, параўнаем суадносіны тых, хто ведае, і тых, хто давярае. І тут сітуацыя крыху змяняецца у тым сэнсе, што Святлана Ціханаўская і Павел Латушка яны захоўваюць гэтыя лідарскія пазіцыі. Ціханаўская давярае амаль 90% з тых, хто ведае, Латушку 73%. А вось далей ідзе тройка палітыкаў, скажам, якія хутчэй пакуль не выкарыстоўваюць альбо не цалкам выкарыстоўваюць той патэнцыял, які яны маюць. Да? То бок, ім давярае вельмі высокая доля людзей з тых, хто іх ведае. Гэта Аліна Коўшык, Вольга Гарбунова і Валер Кавалеўскі. У Коўшык вось гэтая доля тых, хто давярае адносна тых, хто ведае, 60%, у Вольгі Гарбуновай 59%, у Валера Кавалеўскага 57%. Далей вось тыя персоны, якія больш вядомыя, гэта, напрыклад, Валер Сахашчык, Франак Вячорка. У іх узровень, доля даверу адносна тых, хто ведае, па 50%. Гэта цікава у тым сэнсе, што праз такое параўнанне, праз такі метадычны ход можна, і я думаю, нам гэта атрымалася, знайсці тых палітыкаў, якія тэарэтычна у тым выпадку, калі яны будуць падвышаць сваю пазнавальнасць, падвышаць узровень веды сярод людзей, яны тэарэтычна могуць прэтэндаваць на больш такую паспяховую палітычную кар'еру, як нам падаецца. У вас таксама яшчэ ёсць Зенон Пазняк, паколькі ён там патрыярх палітыкі беларускай з усіх. І там шмат кого бачу, я соціальных так здзівіла, што ён, здаецца, 10 разоў менш папулярнай, чым Святлана Ціханаўская.
Ну так, атрымоўваецца, што вот сярод прадэмакратычнай часткі ядра, якую мы сярод ядра прадэмакратычнай часткі, якую мы апытвалі праз народнае пытанне, гаспадар Пазняк, ён вядомы чалавек, вядомая персона, так, і тое, што яго ведаюць, пазначылі больш за 2/3 апытаных, але так складваецца, што узровень даверу да яго невысокі. Фактычна пра давер сказалі толькі чвэрць людзей. І ў такім выпадку атрымліваецца, што доля ці суадносіны тых, хто давярае, адносна тых, хто ведае, усяго 38%. 37. Ну, гэта сапраўды не самая вялікая лічба. А цяпер раскажыце, калі ласка, нам пра методыку вось гэтага даследавання, бо нехта можа сказаць, а я не веру, таму што вы апыталі, напрыклад, прыхільнікаў Ціханаўскай у нейкіх зачыненых чат-групах. Не, гэта было пытанне не ў чат-групах, гэта традыцыйная методыка, якую выкарыстоўвае народнае пытанне яшчэ з 2020 года. У той час была магчымасць, калегі тады апыталі людзей на вуліцах, класічнае пытанне face-to-face, зрабілі, атрымалі разуменне таго, кім з'яўляецца вось гэта прадэмакратычная частка, набралі базу людзей з гэтай групы, так бы мовіць, і зараз мы працягваем рэкрутаваць, абнаўляць вось гэта тое, што называецца панель даследавання, да? Праз Telegram-боты і праз Viber-боты. І адносна якасці тых дадзеных, якія мы атрымліваем, ну тут вельмі добра паказала сябе даследаванне. Фактычна мы атрымалі эксперымент, які спраўджвае нашы дадзеныя. Гэта тое, што паказалі выбары ў КС. Да? Наша даследаванне перад выбарамі праводзілася у траўні ў самым пачатку за пару тыдняў да саміх выбараў. Пасля зразумела, што былі даволі значныя падзеі, якія маглі паўплываць на рашэнне людзей галасаваць ці не галасаваць, за каго галасаваць. Да? Але у нас атрымалася вось правесці даследаванне, якое збольшага, гэта вельмі якасная штука атрымалася, таму што не заўсёды сацыялагічнае даследаванне так трапляюць, каб прадказаць даволі якасна, да? Прынамсі лідараў галасавання па спісах. Таму я б тут не казаў пра тое, што нейкае не вельмі дакладнае даследаванне. Але Латушка заняў все-таки першае месца ў галасаванні ў Координацыйнай рады. Пры гэтым трэба зазначыць, што там такі прагаласавала не цэлая, здаецца, 7 000 чалавек, што, ў прынцыпе, не шмат. А Ціханаўская, яе спіс, ён заняў, здаецца, 3-е месца, хаця тут яна выглядае на... Ну, это не яе афіцыйны спіс, трэба заўважыць. Гэта людзі, которые ўваходзяць у нейкія структуры, блізкія да Святланы Ціханаўскай. Заняла 3-е месца. Як вы гэта патлумачыце? Ну, вы самі сказалі, што Ціханаўская не выказвалася адносна таго, што гэта яе спіс, ці спіс яе руха, ці спіс яе партыі. Да? Таму яго можна было прачытаць па-рознаму з аднаго боку. З другога боку, наколькі я памятаю, спадарня Ціханаўская увогуле як бы не вельмі і агітавала за удзел у гэтых выбарах. Так? Таму і, я думаю, гэта таксама паўплывала і на удзел у галасаванні цалкам, і на пазіцыю таго спіса, які вы пазначылі як максімальна блізкі да Ціханаўскай. Скажыце, ласка, а ці ёсць нейкія свежыя даследаванні, прынамсі, апошнія, з якіх вы можете меркаваць, напрыклад, пра агульную распазнавальнасць і давер не толькі сярод дэмакратычнай супольнасці, я тут маю на ўвазе і прадстаўнікоў рэжыму і самога Лукашэнкі, і апазіцыйных палітыкаў, каб вось неяк зразумець цэласную карціну? Ну, давайте я вот так адкажу. На цяпер, так, такіх дадзеных і ў адкрытым дасягу няма, і, скажем, я не ведаю, каб у прафесійнай супольнасці яны разыходзіліся. Але ў будучым цалкам магчыма, што, скажем, у бліжэйшыя тыдні нешта з'явіцца.
А, дарэчы, ці сочыце вы, ці ёсць ваш былы інстытут сацыялогіі, ці ён штосьці публікуе або праводзіць такія даследаванні ў Беларусі, которые вымяралі такую вось падтрымку ўлады ўнутры? Зразумела, час ад часу я сачу, таму што даволі шмат гадоў было аддана інстытуту на розных пасадах, але казаць пра тое, што яго працаўнікі зараз будуць мэтанакіравана вывучаць стан палітычнай сітуацыі ў краіне, проста не выпадае. Я патлумачу чаму, таму што, напрыклад, мой папярэднік на пасадзе дырэктара Ігор Катляроў, ён з маніторынга, то бок з даследавання, якое праводзілася 20 год амаль фактычна, да яго там крыху меней, ён проста мэтанакіравана прыбраў пытанні, якія маглі інтэрпрэтавацца не ў пользу дзяржавы. То бок мэтанакіравана такія пытанні не задаюцца. І нешта мне падказвае, што ў цяперашняй сітуацыі, хутчэй за ўсё, нешта такое будзе рабіцца ў інстытуце зараз. То бок такія пытанні задавацца не будуць. А калі яны задаюцца, то тая інфармацыя будзе засакрэчана проста 77 замкоў. Я разумею, што гэта можа нязручнае пытанне як да навукоўца да вас, але ці можна неяк вось па нейкіх іншых, магчыма, суб'ектыўных, аб'ектыўных фактарах зразумець, як змяняецца рэйтынг і ўлады, і апазіцыйнай супольнасці ўнутры краіны вось за апошнія, прынамсі, год, 2 гады? Па суб'ектыўных пытаннях, момантах мы не працуем, і такое рабіць проста не навукова. А іншых у вас няма? То есть мы фактычна не ведаем, якія зараз настроі беларусаў? Глядзіце, тут што можна сказаць? Даследаванні праводзіць па Беларусі вельмі складана, але магчыма. Іншая справа, што колькасныя даследаванні сапраўды яны будуць мець пэўнае абмежаванне, так? Таму што ахапіць усё грамадства гэта складана. Таму, напрыклад, беларуская ініцыятыва Chatham House, іншыя даследчыкі засяроджваюцца на інтэрнэт-апытаннях, у якіх ёсць невялікія абмежаванні метадычнага плану. Кшталту таго, што мы працуем у такіх выпадках толькі з карыстальнікамі інтэрнэту. Іх зразумела, што ў Беларусі там, па-мойму, больш за 80%, але ўсё роўна мы ахопліваем не ўсіх. Плюс праводзяцца, напрыклад, якасныя даследаванні. Менавіта зараз я ўдзельнічаю ў 2, а хутка там цягам месяца-2 будзе шэраг справаздач. Па іх ёсць разуменне трендаў, якія адбываюцца ў беларускім грамадстве, ёсць разуменне дынамікі, але вось у такім колькасным варыянце, як зараз мы размаўлялі пра вынікі народнага пытання, якасныя даследаванні лічбаў не дадуць. Яны дадуць толькі разуменне шэрагу пытанняў, спектра, і хутчэй вось такіх агульных зрухаў, але без лічбавага складніка, на жаль. То бок вы не можете адказаць на пытанне канкрэтнае, напрыклад, ці беларусы зноў схіляюцца, напрыклад, да падтрымкі Александра Лукашэнкі, там, скажам, было ў сярэдзіне 2000-х гадоў. Ці беларусы расшараваліся, ці беларусы становяцца больш празаходнімі? Вось тут, скажем, не суб'ектыўна, а па ускосных дадзеных я мог зрабіць пэўныя высновы. У прыватнасці я магу сказаць, што так, як было такое прыняццё Лукашэнкі, якое было да 2020 года, яго няма. Гэта бачна па шэрагу момантаў, у прыватнасці па ўскосных пытаннях, якія задае, напрыклад, Бюрок, якія задае тое ж самае народнае пытанне, якія робіць каманда пад кіраўніцтвам Філіпа Беканова. Пэўны зрух, скажем, у бок
прыняцця сітуацыі ён быў прынамсі вось у канцы, скажем, 22-23 года. У той час, калі беларусы апынуліся ў сітуацыі, што называецца, вайны побач, але не ў сябе. І гэта вельмі моцна паўплывала ў тым сэнсе, што окей, зараз вайны няма і ў прынцыпе добра, магло быць хужэй. Тое ж самае можна казаць і адносна эканамічнага стану. Калі пачалася вайна, было такое, метафарычна кажучы, чаканне апакаліпсісу. Што будзе ўсё, будзе вайна, будзе разруха, усё ляжа, ўсё стане і жыць будзе няма на што. Эканоміка не стала. І вось у гэтым сэнсе, скажем, быў зрух у тое, каб прыняць сітуацыю. Я не кажу пра рост даверу да Лукашэнкі, я не кажу пра тую вось не вельмі удалую такую фармулёўку аб тым, што перагарнуць старонку. Гэтага няма. Але пэўны зрух у бок таго, што спакойна, зараз проста трываем. Вось гэты зрух быў. Вось. Тое, што зараз можна сказаць па тых дадзеных, па дадзеных тых даследаванняў, якія выйшлі ў шырокі дасяг, у агульны дасяг. Я еще не могу спытацца у вас про ініцыятыву, которую вы падтрымліваеце, іншыя даследчыкі беларускія, которые працуюць за мяжой, гэта даследчы універсітэт. Што, на вашу думку, ён дазволіць нам лепш ведаць пра Беларусь? У якіх напрамках вы хочаце, плануеце развіваць яго? Я разумею, што гэта яшчэ праект, але тым не менш, карыстаючыся нагодай, што вы на што не госць, раскажыце трошки пра яго. Ну вось тут я якраз такі дазволю сабе абаперціся больш на суб'ектыўную рэч. Да? Не буду казаць пра ініцыятыву цалкам, а хутчэй вось таго, чаго б я чакаў. Да? Як чалавек, як даследчык, як беларус. Я б вельмі хацеў, і я буду намагацца вось пэўным чынам гэтую думку, ідэю, такую інтэнцыю прасоўваць, каб больш было у дзейнасці гэтай установы, больш навуковай, больш даследчыцкай працы, больш такога менавіта навукова-даследчыцкага імпэту. Таму што даследаванні насамрэч ідуць, пра Беларусь і пішуць, і даследуюць, і нешта кажуць розныя навукоўцы з розных краін. Мы самі гэта намагаемся максімальна шырока рабіць. Але ўсё ж такі, мне падаецца, гэтага недастаткова. Таму што шэраг даследаванняў, ён як бы прэзентуецца, і мы ідзем далей. Прэзентуецца, ідзем далей. Але гэта такое вельмі хуткі рух, і мне падаецца, што не хапае больш такога узважанага асэнсавання таго, што адбываецца. Гэта зрабіць цяжка, таму што мы зараз у працэсе, да? Але вось такой, не пабаюся гэтага слова, сацыяльна-філасофскай рэфлексіі, асэнсавання таго, дзе мы, што мы і куды мы, на ўзроўні сацыялагічнай тэорыі, вось гэтага, мне падаецца, не хапае, і я вельмі спадзяюся, што новая даследчыцкая установа беларуская, менавіта беларуская, будзе вельмі спрыяць руху вось у гэтым накірунку. І апошняе пытанне, а што, на вашу думку, павінна адбыцца, каб гэты праект рэалізаваўся? Добрае пытанне. Ну, пэўна, тое ж самае, што і з усім беларускім дэмакратычным, незалежніцкім, экспертным рухам грамадскім і гэтак далей. Мы не мусім астанаўлівацца. Мы мусім ісці, даўбіць, шукаць, рабіць тое, што можам. І будзе даследчы інстытут? Даследчыкі ёсць, кампетэнцыі ёсць. Магістранты, бакалаўры, студэнты ёсць. Трэба гуртавацца, сціскаць зубы, біць у сценкі і ісці наперад. Так. Гэта была парада ад сацыёлага Геннадзя Коршунова. Дзякуй вялікі, спадар Геннадзь, вам. Дарэчы, на сайце Цэнтру новых ідэй вы можете чытаць артыкулы спадара Геннадзя. Горача вам рэкамендую.
Для вас у празе працаваў я, Дмітрий Гурневич, і вы глядзелі праграму «Пік свабоды». Дзякуй за тое, што былі разам з намі. Падпісвайцеся на наш канал, стаўце лайкі, каментуйце, калі для вас гэта бяспечна. Будзьце разам з намі, заставайцеся са свабодай.